Вітаем усіх, шановне господарства, всіх, хто присутнічає, хто назирає нас зараз у реальному часі і потім у запису. Сьогодні, 17 травня 2024 года, о 10 годині 5 хвилин по європейському часі, виборча комісія у вибори у Координаційну раду, по виборах у Координаційну раду третього скликання починає своє чергове посядження. І я хочу представити чальців Координаційної ради, які зараз сьогодні присутнічають з нами. Це Олена Філатова, Дмитрий Лозовик, Андрей Таманчук і Ярослав Бекіш хутка до нас долучиться, я думаю, тому що є його невеличкі технічні тяжкості. І я, старшиня комісії Олена Приходько, усіх вітаю. Порядок дня у нас сьогодні господарства наступний. Ну, по-перше, обвестить и затвердить сам порядок дня, затым зрабіць абвестку датычна таго, якія змены цягам апошняга тыдня адбыліся ў спісах кандыдатаў, затым разгляд апошніх скаргаў і абвешчанне нашей позиции, потому что правилами гэта не назовешь, але позиции выборчай комиссии и адносна агітацыйнага перыяда, рэжыма цішыні і асабліва агітацыі падчас саміх дзён галасавання, тому что гэта тое, што ад нас чакаюць. Ну і все. Здаецца так, вось сёння такія 4 асноўныя пытанні у нас на парадку дня. Калі ласка, калегі, ёсць у каго якія заўвагі ці прапановы пашырыць ці зацвердзіць парадак дня у тым выглядзе, якім я яго абвесціла. Заўваг не маю, парадак дня зацверджен. У меня таксама заўваг няма, з парадкам дня пагаджаюся. Дзякуй. Заўваг нема. Нет замечаний. Тады пераходзім да непасрэдна таго, аб чым я сказала. Ну, мне падаецца, што той факт, што за апошні тыдзень у спісах ніякіх зменаў не адбылося, як па мне, гэта з'яўляецца добрай навінай. То бок у нас не было ніякіх запытаў на выдаленне і ніякіх падставаў на выдаленне чальцоў са спісаў, і таму на сённяшні бягучы момант спісы выглядаюць наступным чынам. Законы правапарадак у складзе 20 чалавек, независимые беларусы у складзе 14 чалавек, страна для жизни 17 чалавек, солидарность 19, команда Латушки и Рух за свободу 45 чалавек, блок Прокопьева-Егорова 34 чалавеки, Европейский выбор 35, Воля 18, Наша справа 13, Моладзевы наступ 15, Голас дыяспора адзінства панад межамі 13 чальцоў, Хватит бояться 14 чальцоў. То бок агулам у выбарчай кампаніі зараз удзельнічае 257 кандыдатаў. Вось так, як па мне, паўтаруся, гэта такая добрая навіна. Спадзяюся, што ўжо спісы усталяваліся і ніякі ціск, які зараз аказваецца на людзей, ён усё ж такі не спрычыніцца да таго, каб людзі выдаляліся. Нагадаю ўсім, што учора стала вядома, што ўсе спісы, якія ўдзельнічаюць у выбарах Координацыйную раду, прызнаныя экстрэмісцкімі фармаваннямі. Гэта такая з сумных навіну. Ну і калі ёсць пытанні ці заўвагі да таго, што я абвесціла датычна складу спісаў, калі ласка, выказвайцеся, калегі, калі не, то будзем рухацца далей. Калі ласка. Не маю заўваг. Без заўваг, дзякуй. Замечаний нет, двигаемся дальше. Двигаемся дальше.
За апошні тыдзень до нас паступалі некалькі запытаў. Ну, гэта можа скаргамі і так і не назавеш, але ну, пэўныя пытанні і запыты да нас паступалі. І тычацца яны, канешне, таго, тых пытанняў, якія беларусы задаюць наконт магчымага ўдзелу ў выбарчым працэсе ўжо з боку саміх выбаршчыкаў. Гэтае пытанне тычыцца, па-першае, магчымасці ўдзелу грамадзян Беларусі, у якіх на руках у наяўнасці не маюцца беларускіх пашпартоў. Ёсць там, напрыклад, сканы, ксеракопіі гэтых пашпартоў, альбо пасведчанне асобы іншых краінаў, ID-карты, альбо пашпарты ўцекача, альбо ну, не беларускія, а ўжо там еўрапейскіх краінаў. І тут гаспадарства рэальнасць такая, што у нас няма тэхнічных магчымасцяў верыфікаваць дакументы, ID, пашпарты іншых краінаў, таму што пад кожны такі дакумент павінны стварацца ну, асобныя пратаколы і асобныя верыфікацыі. Вось такой тэхнічнай магчымасці няма. У нас ёсць тэхнічная магчымасць на 100% верыфікаваць пашпарты толькі грамадзян Беларусі. Бачу, Ярослаў падняў руку, калі ласка, Ярослаў. Я бачу публікацыі, у якіх людзі, журналісты, блогеры сцвярджаюць, што могуць удзельнічаць толькі грамадзяне Рэспублікі Беларусь з дзейснымі пашпартамі. Гэта недаставерная інфармацыя. Могуць удзельнічаць грамадзяне Рэспублікі Беларусь з пашпартамі, нават калі гэтыя пашпарты пратэрмінованыя. Мы пра гэта казалі на мінулым паседжанні, пра гэта былі публікацыі, но чамусьці людзі распаўсюджваюць іншую інфармацыю. Гэта першае. Па-другое, до нас звяртаюцца, чаму мы не разглядаем іншыя магчымасці верыфікацыі. Мы ўвесь час разглядалі і разглядаем іншыя магчымасці верыфікацыі. Мы б хацелі, каб як мага болей беларусаў малі магчымасць прыняць удзел у выбарах, але мы абмежаваны тымі тэхнічнымі магчымасцямі, якія нам дасяжныя. І гэтыя магчымасці даюць нам верыфікаваць толькі па пашпарту, пусть нават ён і пратэрмінаваны. Пакуль што так. Я тут так пацверджу тое, што сказаў Ярослаў. Насамрэч пашпарты, якія пратэрмінаваныя, але ёсць беларускімі, яны могуць прыняць удзел. На жаль, усе астатнія дакументы асобаў альбо сканы, ксеракопіі удзельнічаць не могуць. Проста сістэма іх не прыме як валідныя. І тут я хочу патлумачыць, таму што гэта ну, такі пэўны канфлікт узнікае. Мы маніторым спрэчкі, якія ў сацыяльных сетках і абвінавачванні ў наш адрес, што мы такім чынам не даем магчымасці беларусам верыфікавацца і галасаваць. Але я хочу звярнуцца да вас, паважаныя беларусы, з заклікам і з такім пытаннем, што калі мы хочам усё ж такі правесці максімальна шчырыя і максімальна правільныя выбары, што тычыцца стандартаў верыфікацыі, но мы павінны абіраць паміж вось гэтымі самымі стандартамі і тымі жыццёвымі абставінамі, у якіх усе мы апынуліся. На жаль, на сённяшні момант кампанія, якая з'яўляецца верыфікатарам дакументаў, яна дае сертыфікаты якасці і у яе ёсць пэўны міжнародны імідж у гэтай сферы, што яна з'яўляецца непасрэдна тым самым верыфікатарам, якому давяраюць. І ў гэтай верыфікацыі ёсць пэўныя стандарты. І калі мы звяртаемся да гэтай кампаніі і кажам, калі ласка, вы давайте нам абяцайце, што вы будзеце ўсё рабіць якасна, але такім чынам зрабіце для нас некаторыя выключэнні, то тут ужо такі канфлікт, ну, аксюмарон атрымліваецца. Альбо мы робім якасна і валідуем, альбо мы робім выключэнні, і тады ўжо за якасць ніхто адказнасці несці не можа. І вось я хочу патлумачыць гэты важны момант, што ну, на жаль, так,
іншых умоваў няма. Гэта ўсё робіцца аўтаматычна, і ўсе сістэмы верыфікацыі яны верыфікуюць дакладна. І ўсе гэтыя пытанні, якія зараз гучаць у тым ліку, што можна зрабіць там, я не ведаю, выяву штучным інтэлектам і прагаласаваць за другога чалавека, ўсё гэта не пройдзе менавіта таму, што сістэмы верыфікацыі на самым вышэйшым узроўні. Нават калі чалавек знешне змяніўся, я не ведаю, пахудзеў, патаўсцеў, там бараду атрасціў альбо збрыў, усё гэта будзе счытана і чалавек будзе верыфікаваны. Менавіта на падставе гэтага мы і робім высновы, што гэтыя выбары будуць верыфікаваць людзей, таму што мы, нагадаю, не збіраем ніякіх асабістых дадзеных і нідзе іх не захоўваем. І гэта вельмі важны момант, што той набор кодаў, якія мы атрымліваем, ён сам па сабе з'яўляецца падставай для таго, каб мы сцвярджалі, што гэта асоба верыфікавана па пэўных стандартах. Калі ласка, Алена. Ну так, я хотела бы дополнить. Калі мы разглядалі рознага кшталту верыфікацыйнай сістэмы, у прыярытэт і ў галаву пытання мы паставілі бяспеку беларусаў. І мы бачылі вбросы, на мой погляд, мэтам накіраваныя, не мэтам накіраваныя, што будзе выкарыстоўвацца нейкая іншая платформа, не будзе выкарыстоўвацца платформа, таму што яна, на наш погляд, не пераканала нас у тым, што яна з'яўляецца абсалютна бяспечнай для тых, хто будзе ўдзельнічаць у выбарчым працэсе. Адпаведна, калі мы прапануем нейкія варыянты, я хацела бы падкрэсліць, мы прапрацавалі розныя мадэлі, мы прапрацавалі розныя варыянты, мы самастойна тэсціравалі, мы самастойна праходзілі вось усе гэтыя этапы, каб пераканацца ў тым, што сістэма з'яўляецца бяспечнай, яна з'яўляецца дзейсна працоўным варыянтам. Адпаведна, усе маніпуляцыі ў бок выбарчай камісіі, што мы нейкія элементы выпусцілі з пункту зору, не, мы гэтага не рабілі, наадварот, мы на сённяшні дзень, мне падаецца, выпрацавалі максімальную мадэль, максімальна бяспечную і максімальна працоўную ў тых умовах, у якіх сёння знаходзяцца беларусы. Адпаведна, так, не ўсе, на жаль, могуць галасаваць. Мы гэта разглядалі, і мы мусім канстаціраваць, што сучасныя умовы не дазваляюць нам правесці гэты працэс у поўным аб'ёме, на жаль. Але тыя, каго мы можам прывесці да гэтага працэсу, мы заклікаем гэта рабіць, таму што пакольку ёсць ужо поўныя абмежаванні, залежыць усё ад тых, у каго ёсць магчымасць гэта зрабіць. Таму, як бы вы не ставіліся да гэтага працэсу, дрэнна, добра, яшчэ раз звярніцеся да афіцыйных крыніцаў, гэта Каардынацыйная рада, выбарчая камісія, яшчэ раз паглядзіце інструкцыі, таму што мы бачым шмат паведамленняў, што платформа, якую прапануюць, яна небяспечная, кім гэта зроблена, кім гэта верыфіцыравана, хто гэта перавяраў, невядома. Я асабіста на сваім тэлефоне дадавала ўсе неабходныя дадаткі, выдаляла і шукала вось гэтыя лічбавыя хвосцікі, якія мусілі нібыта застацца ў маім тэлефоне. Я не магу зараз сказаць, што платформа з'яўляецца небяспечнай, таму што мы прагналі гэта ўсё праз свае мабільныя прылады і пераканаліся ў тым, што на сённяшні дзень лічбавы след не застаецца пры выкананні пэўных інструкцыяў, якія дадаюцца зараз на інфармацыйных ресурсах. Таму, калі ласка, кіруйцеся рашэннямі тых людзей, якія на сябе ўзялі адказнасць гэты працэс правесці. Дзякуй. Я яшчэ цябе дадам, што літаральна учора мы праводзілі тэст адносна таго, ці прачытае сістэма вельмі якасны скан пашпарта, не сам пашпарт, а скан пашпарта, і сістэма яго адразу адмовіла ў рэгістрацыі. Ну, то бок немагчыма, яшчэ раз паўтараю, ні са сканамі, ні з гэтымі. Ну, вы можаце, канешне, спробы прадпрымаць, ніхто не забараняе, але, на жаль, сітуацыя такая. Калі ёсць у каго штосьці вось па гэтым дадаць, ці пытанні, ці, можа, заўвагі якія? Я нагадаю, што рэліз самой платформы, то бок фізічна яна будзе выкладзена для спамавання ў Apple Store і ў Google Play 20 траўня.
І да гэтага часу, калі ласка, вы вывучыце інструкцыі, там насамрэч вельмі не складаны працэс. І, як ужо сказала Алена, асабліва для тых, хто ў Беларусі, вывучыце дадаткова, як правільна выдаліць гэтую прыладу са свайго тэлефона, каб не пакінуць ніякіх лічбавых слядоў. І скажу, што на момант, калі адбудзецца рэліз, спамаваць гэтую прыладу можна будзе без VPN. Вось, калі ўжо там рэжым беларускі ўвядзе нейкія баны і блокі на гэта, калі ў яго атрымаецца гэта зрабіць, то тады ўжо трэба будзе рабіць гэта за VPN. Але спачатку ўсё можна будзе спамаваць спакойна і спакойна выдаляць. Увесь працэс займае не больш за 15-20 хвілін. Спамаваць, прагаласаваць. І калі вы знаходзіцеся ў Беларусі, вы можаце пачаць спамаваць непасрэдна ў дзень выбараў, каб не падвяргаць сабе дадатковай небяспекі, то спамуйце, калі ласка, з 25 числа, непасрэдна, калі вы зможаце спамаваць, прагаласаваць і выдаліць. Усе астатнія беларусы па ўсім свеце могуць пачынаць спамаваць дадатак 20 числа. Ну, здаецца, усё асноўнае мы тут па гэтым пытанні прамовілі. Калі што, можаце пісаць на нашу афіцыйную пошту. Нагадаю, мы адказваем на ўсе пытанні. Рухаемся далей. Хочу абвесціць таксама аб тым, што выбарчая камісія арганізоўвае стацыянарныя пункты ў Вільні і ў Варшаве. Пакуль мы не называем адрасы гэтых пунктаў, і яны не будуць выкладацца ў публічную прастору. Тлумачу чаму. Таму што гэтыя пункты менавіта для таго, каб акрэдытаваныя прадстаўнікі сродкаў масавай інфармацыі альбо назіральнікі ад грамадскай супольнасці, палітычных партыяў, ад непасрэдна саміх выбарчых суб'ектаў, усе, хто хоча спрычыніцца да назірання, паглядзець, як гэта адбываецца, вы можаце ўжо сёння, зараз накіроўваць на нашу афіцыйную пошту свае запыты на акрэдытацыю. І вось непасрэдна ў дні галасавання з 25 па 27 вы можаце у Варшаве і ў Вільні пасеціць гэтыя пункты фізічна. І там фізічна ажыццявіць назіранне, задаць пытанні, сустрэцца з прадстаўнікамі выбарчых суб'ектаў, з прадстаўнікамі выбарчай камісіі, з міжнароднымі назіральнікамі. То бок усё гэта мы зможам вам прадаставіць па папярэднім запыце і папярэдняй акрэдытацыі. Таму, калі ласка, я звяртаюся да СМІ, прадстаўнікоў грамадзянскай супольнасці, палітычных суб'ектаў, усе, хто хоча накіраваць да нас назіральнікаў, калі ласка, будуць выкладзены на афіцыйным сайце Каардынацыйнай рады інструкцыі, як гэта зрабіць. Ну, па сутнасці, напісаць запыт на наш мейл і там запоўніць нескладаную форму, каб мы маглі верыфікаваць вашу асобу і акрэдытаваць вас. Далей хочу абвесціць таксама аб тым, што ў нас ужо ёсць запрошаныя міжнародныя назіральнікі, з якімі мы пачалі супрацу. І гэта супраца ўжо на такім этапе, што мы ўзгаднілі з імі roadmap, дарожную мапу нашай супрацы. І сёння таксама мы яшчэ дашлем дадаткова запрашэнні да прадстаўнікоў польскага і літоўскага парламентаў, калі яны палічаць магчымым даслаць сваіх назіральнікаў. Гэта што тычыцца складніка міжнароднага. Ну і таксама у нас ужо ёсць запыты ад міжнародных сродкаў масавай інфармацыі на акрэдытацыю, і мы спадзяемся, што беларускія незалежныя СМІ таксама праявяць увагу і цікавасць да гэтага працэсу. Ну, здаецца, калі я штосьці забыла абвесціць, калегі, дадайце, калі ласка. Можна я дадам тут такое делікатнае пытанне? Час ад часу сустракаю пытанні аб тым, як фармуецца бюджэт нашай камісіі, як мы арганізоўваем мерапрыемствы і так далей. Таксама гэтае пытанне паступае ад
будучых назіральнікаў міжнародных. Гэта абсолютно нармальнае пытанне. Мы можам прадэманстраваць свой бюджэт. Каб гэта зрабіць, вам патрэбна ўявіць такой круглы нуль. У нас няма ніякага бюджэта ўвогуле, але, магчыма, у нас будзе маленечкая магчымасць у выглядзе ці то даната, ці то мікрагранта на тое, каб пакрыць некаторыя кошты, звязаныя з гэтымі стацыянарнымі пунктамі назірання. Гэта не будуць якія-небудзь там дарагія варыянты гатэлі і так далей. Гэта будзе альбо бескаштоўна нам прадастаўлена, альбо за вельмі сімвалічную плату. Іншага бюджэту у нас няма. Проста каб зняць пытанні на гэты конт. І все чальцы камісіі працуюць бескаштоўна як валанцёры. Так, дзякую, Ярослаў. Слушная заўвага, і гэта тычыцца і ўсіх іншых справаздачаў, то бок справаздача працы нашай камісіі, яна, па-першае, цягам ужо вядзецца, таму што ўсе свае рашэнні і дакументы і ўсё мы выкладаем у адкрыты доступ, але дзякуючы прысутнасці міжнародных назіральнікаў, потым па факце мы яшчэ будзем мець ад іх заключэння датычна у тым ліку нашай працы. За фінансавы складнік дзякуй, таму што пытанне насамрэч лагічнае і вельмі важнае. Калі з гэтым мы скончылі, то можам пераходзіць да яшчэ аднаго важнага пытання, якое ад нас чакаюць пачуць непасрэдна удзельнікі выбараў, выбарчыя суб'екты. Гэта паводзіны падчас агітацыі. Нагадаю, што мы не прымалі, ні каардынацыйная рада, ні выбарчая камісія не прымалі ніякіх адмысловых дакументаў, што тычыцца агітацыйнага перыяду. На мінулым пасяджэнні мы проста задэкларавалі сваю пазіцыю адносна таго, што трэба фільтраваць і крытычна ставіцца да інфармацыі і да ўсіх рэйтынгаў і апытанак наконт таго, хто там лідыруе, хто не лідыруе. Але выбарчыя суб'екты звярнуліся да нас з пытаннем, як сябе паводзіць непасрэдна ў дзень саміх выбараў. Ці будуць ад нас якіясьці там забароны, ці будзе дзень цішыні, як гэта бывае звычайна пры выбарах, і ці будзем мы неяк рэгуляваць альбо забараняць агітацыю падчас саміх выбараў, то бок з 25 па 27. Вось хтосьці з калегі хоча выказацца на гэты конт? Тады пачну з таго, што дзень цішыні мы ад пачатку не збіраліся ўводзіць, і ў сувязі з тым, што у нас усіх не так шмат часу і вельмі абмежаваныя тэхнічныя сродкі інфармацыйнай кампаніі, то мы не планавалі і не збіраемся ўводзіць ніякіх абмежаванняў на агітацыю падчас самога выбарчага перыяду, то бок з 25 па 27. То бок выбарчыя суб'екты могуць працягваць агітаваць, працягваць рэкламаваць сябе, але адзінае, да чаго мы заклікалі і працягваем заклікаць, каб уся гэтая агітацыя вялася ўсё ж такі у межах здаровага глузду, павагі адзін да аднаго, і без выкарыстання чорнага піару, брудных сродкаў, маніпуляцый відавочных. То бок, каб гэта была ўсё ж такі такая здоровы самапіар і самарэклама, а не спробы забрудзіць сваіх апанентаў і за кошт гэтага там сябе нейкім чынам палепшыць рэйтынгі. Калі ласка, Алена. Так, я хацела бы яшчэ зазначыць і звярнуцца хутчэй да СМІ, якія праводзяць рознага кшталту апытанні. Гэта абсалютна нармальны працэс падчас выбарчай кампаніі. Мы не можам яго забараніць, але адносчас хацела бы заклікаць да таго, што вы з'яўляецеся сродкамі масавай інфармацыі, якія чытаюцца, і вы маеце пэўны ўплыў на меркаванне людзей, а таму я папрасіла бы ўстрымацца, прынамсі, хаця б да 27 числа,
до конца дня, калі у краінах адэкватных экзіт-пол агучваецца літаральна за некалькі гадзінаў да таго, як скончацца выбары, каб гэта не ўплывала на меркаванне людзей, не падцягвала тыя альбо іншыя, скажем так, лідыруючыя суполкі, людзі мусяць вызначыцца не абапіраючыся на меркаванні іншых, а выключна па сваім сумленні. Адпаведна, я прашу СМІ, я лічу, што калі хутчэй за ўсё далучацца да гэтага закліку, не ўплываць праз сродкі масавай інфармацыі на меркаванне людзей, не паддаваць людзей ціску, не выкарыстоўваць брудныя інструменты, гэта вось тое, што Алена зазначыла, старшыня наша, не займацца дыскрэдытацыяй, займіцеся лепей папулярызацыяй выбараў. Гэта першыя выбары, якія зараз праводзяцца для беларусаў з мэтай палепшыць, скажем так, беларускае меркаванне наконт выбараў. Выбарчая камісія свайго боку зрабіла ўсё ад сябе залежнае дзеля таго, каб гэтыя выбары ўвогуле адбыліся. Мы сутыкаліся з вельмі складанымі задачамі, дакладалі пэўных зусілляў дзеля таго, каб гэты працэс адбыўся. Я зазначу, што выбарчай камісіі спачатку выбарчай кампаніі выходных не было, святаў не было. Мы ўвесь гэты час шалёна працавалі дзеля таго, каб вы маглі рэалізаваць сваё права голасу. Таму яшчэ раз прашу, СМІ вельмі уважліва і з поўнай адказнасцю пастаўцеся да выбарчага працэсу і з павагай да выбарчай камісіі. Дзякую. Я яшчэ дадам, што у выбарчай камісіі будзе магчымасць у рэжыме рэальнага часу назіраць за тым, як там складаюцца галасы, на чыім баку перавага, але, нагадаю, мы наўмысна адмовіліся ад таго, каб гэтую інфармацыю публічыць, як адзначыла Алена, для таго, каб не было ніякага ўплыву на канчатковае рашэнне выбаршчыкаў і каб не было ніякіх маніпуляцый падчас таго, што хтосьці ўжо там загадзя сябе абвесціў пераможцам, альбо то, яшчэ раз нагадаю, такая інфармацыя будзе ў доступе да выбарчай камісіі і ў акрэдытаваных назіральнікаў у тым выпадку, калі яны падпішуць адпаведны дакумент НДА аб неразгалошванні гэтай інфармацыі да таго моманту, пакуль выбары не будуць абвешчаны скончанымі і не будуць ўжо закрыты прыём галасоў і не будзе афіцыйна абвешчаны вынікі гэтага галасавання. Вось на такіх умовах за гэтым таксама змогуць назіраць яшчэ назіральнікі, калі яны падпішуць адпаведны дакумент. Ва ўсіх у іншых выпадках, калі вы будзеце там чуць, што хтосьці зліў там нейкі інсайт, што там мы ўжо ведаем, хто перамог, у каго сколькі адсоткаў, мы просім разглядаць гэтую інфармацыю як дэзінфармацыю. Таму што афіцыйна мы абвесцім аб канчатковых выбарах непасрэдна па месцы і падчас таго, як выбары скончацца. За гадзіну да гэтага мы, магчыма, зробім гэты экзіт-пол, такі, як сказала Алена, але не раней, чым за гадзіну альбо две да сканчэння выбараў, каб выканаць, па-першае, усе умовы і стандарты выбараў, па-другое, каб не аказваць ніякага ціску і не даваць повадаў для маніпуляцыяў. Нагадаю, што мы ўсе маральна і тэхнічна гатуемся да таго, што з боку рэжыму будзе вельмі велічэзны ціск і процідзеянне гэтым выбарам. І таму, калі ласка, мы проста заклікаем усіх беларусаў, якія неабыякава ставяцца да гэтых выбараў, улічвайце гэты момант і не вядзіцеся на правакацыі, а наадварот, давайце аб'яднаемся вакол таго, каб гэтыя выбары прайшлі максімальна транспарэнтна і максімальна дэмакратычна, з улікам усіх тых цяжкасцей, у якіх мы знаходзімся. Калі ласка, калегі, у каго што ёсць дадаць? Сёння ў нас такое ненапружанае пасяджэнне адбылося, і
тыдзень да выбараў, заціш'е перад. Так, гэта добра. Мы разашлем, як я сказала, запрашэнне да ўсіх і да ўсіх выбарчых суб'ектаў, у тым ліку асабліва, і нават да тых выбарчых суб'ектаў, якія не былі зарэгістраваны. У нас ёсць такі адзін спіс, напрыклад, вось, якім не быў зарэгістраваны, але ад пачатку падаваўся. Да гэтага спісу мы таксама да лідаркі спісу Яраславы Грыгор'евай дашлем запрашэння. Гэта я прамаўляю для таго, каб вы разумелі, што мы адкрыты для назірання і мы чакаем на запыты ад вас усіх, ад тых, хто хоча быць назіральнікам і гатовы выканаць элементарныя умовы верыфікацыі асобы, верыфікацыі партыі, сродка масавай інфармацыі, я не ведаю, супольнасці, якая вас накіроўвае, і выкананне вось тых нескладаных правілаў захавання інфармацыі падчас назірання да таго моманту, пакуль выбары не скончацца. Вось так. Ну, у мяне ўсё. Калі ласка, ёсць што дадаць, калегі? У мяне няма чаго дадаць. Дзякуй вялікі, спадарыня старшыня, за вычарпальную інфармацыю. Дзякуй усім. Тады таксама я падзякую, калегі, вам за тое, што прысутнічалі сёння, і яшчэ раз звярнуся да ўсіх выбарчых суб'ектаў і саміх выбаршчыкаў. Калі ласка, адсочвайце інфармацыю адносна выбараў, задавайце пытанні, мы адказваем на ўсе пытанні, чытайце інфармацыю пра выбары у адпаведных крыніцах, якія ўсё ж такі з'яўляюцца сапраўднымі журналістамі, а не проста так сябе называюць. Гэта таксама важны момант, які паказвае на якасць інфармацыі, якая ёсць. Нагадаю, што, напрыклад, недавно на выданні «Зеркала» выйшла вельмі грунтоўнае інтэрв'ю з Паўлам Ліберам. Гэта тычыцца таго, калі ў каго ёсць нейкія тэхнічныя пытанні. Мне падаецца, у гэтым інтэрв'ю ён вычарпальна распавёў і назваў імёны кампаній, якія удзельнічаюць у стварэнні прылады, якой мы будзем усе карыстацца падчас выбараў. Таму, калі ласка, спадзяемся на вашу свядомасць і нагадаю, што мы адкрыты да супрацы, а сённяшняе пасяджэнне аб'яўляю закрытым. Вялікі дзякуй усім. Жыве Беларусь! Жыве вечна! Жыве вечна, дзякуй і да